Пройшов певний час, а ми не уходили нікуди. Не сходили, ми тут. Все еще сидим в нашем доме новом. Снова здрасце. На выпадак, калі мы зробім 2 эпізоды. Прывітанне. Вельмі прыемна бачыць вас зноў. Нечаканы паварот. Это я, Альжбета, а.к.а. Скарлетт, і Артём, Юхет, Цукерка Соевое мясо. з кустоў. Я собі уявляю, що нас глядять різні люди, і там, є, чоловік, який сидить за компом, їсть щось з мака. Бля, я не здзіўлюся, калі хтосьці прямо зараз сидить без майтков. Пишіть коментарі, коли ви сидите без майтков, ми підлічимо. І ще, наприклад, там сидить такий чувак, знаєш, з великим таким пузаном, і їсть чіпси, вони так крошки, блядь, везде. А ведаеш, і калі яны яшчэ за кудзіравыя валасы на грудзі павісаць. Дарэчы, я лічу, што сядзець без майтков, сядзець з пузаном, кудзіравыя валасы і шмат яшчэ чаго, што можна ўявіць, это Вы наша целевая аудитория. Это абсалютна нармалёва. Калі ласка, будьце з такім пузаном, майткамі, не прыходзьце на нашу тусу, так. Якія у вас зараз ёсць. Людьми будьте. Карацей, давай уже обмеркуем, какого хуя нас выставили на улицу. Вот так выглядает 28 клаб без донатов. Прикладно. Я подумала, что будет смешно сказать, что все мейнстримные белорусские подкасты вытеснили нас со студии. Разобрали все студии, и да. Больше... Нема дзе здымаць, толькі тут. Для мяне такі развіццё сюжэта вельмі гарманічна адчуваецца, таму што мы здымалі дома, это супер зручна. Да нас прыходзіць хто-небудзь з гасцей, а я ў гэты час яшчэ толькі прачнулася, каву сабе раблю і на гаршочак збіраюся. І это кайф, як зручна. Потым я просто прыходжу, сажуся, што-то вещаю, іду далей спаць. Ідэальна. Зараз складана. А Артём увесь час сказал, я хочу штосьці такое эдакое. Штосьці выкшталцонае. Такое вот эдак, а не просто дома, а то у меня шафа непрыгожая на фоне. Да, это вот не то, что непрыгожая шафа, это моя шафа. Не глядите мою шафу. Да. Как вы посмели? Зараз, глядите, вот у нас есть стол еще, куча всего. Я зараз хвилинку, я продемонструю. И мне падаецца, что это компромиссный вариант, потому что студию это за гроши, это трэба домаўляться. А вот это... Бачите гэтую тележку? А это for free. Это тележка... Не for free, дарэчы. Вот так? А где ты ее достал? Гэта тележка, якую я набыў в Карифуже, и зараз яна дазваляе нам цягаць столы и стулья на природу. И абсталяванне дыджэйскае. Вот это... Нечаканае камео было тележкі. Не, я максімальна, дарэчы, рок-зоркам не я, дарэчы, спрабую данесці Артёму, што ёсць яшчэ больш высокатэхналагічная версія такіх тележак, там, дзе 3 кола. Дарэчы, магчыма, копы выехалі зараз, таму што я раскрываю тайну алдов. Карацей, там 3 кола, і калі вы цягнеце эту тележку, напрыклад, у вас прыступкі... За ёй ідуць 3 копа. То гэтае кола, вось, я не ведаю, як тлумачыць, вот, карацей, колы вот тут, а тут прыступка, і кола так, оп, і паварочваецца далей, і вам не трэба нават прыпаднімаць эту тележку, а яна як бы... Карацей, это барабан з коламі, які пракручваецца як в поле чудес, і вам, яна аўтаматычна паднімаецца на прыступкі, аўтаматычна спускаецца з бардюра. Это просто лакшери-ад. Это вот это нейросети твои или... Это мудрость пенсионеров и пенсионерок. Дарэчы, я про эту тележку мог бы распавесці шмат про это пиво, якія яшчэ эпітэты. В сэнсе, па-першае, это змяніла маё жыццё. Тележка змяніла маё жыццё. Я хожу ў краму з тележкай. Пенсіянеры штосьці аб гэтым ведаюць, таму што калі вы ідзеце з заплечнікам краму, вам трэба потым все это барахло, все эти сметаны с майонезами таскать на плечах. И ряженку. И ряженку. И еще
Простоквашу. Вось. А так всю простоквашу можно зарядить в тележку и просто на колесиках катить ее за собой и плевать, что скажут другие. Главное — оставаться собой. Так другие скажут респект. Толькі як калі мы тусуемся з Артёмом в краме з тележкай і бачым яшчэ якую-то пенсіонерку. Мы, дарэчы, недавно в Лідле падглядзелі, якая-то чувіха дарослая. Яна як-то так элегантна і чётка і тэхналагічна замацавала сваю вось гэту тележку в Состакала тележку в другую тележку. тележку из Лідла. Я уже даведаўся, як гэта рабіць. Там, па-першае, яна, рукі вольныя, месца не займае, ездзіць не перашкаджае. Это просто Какой-то тележечный выпуск. не выкидывайте свои жвачки на улице просто так. Выкидывайте в стаканчик и несите нахуй додому и сортируйте. Карацей, карыстаясь момантам, хочется сказать, приходите на нашу тусу, калі ласка. В этом выпуске мы еще это не казали. Вось. Каб быць цалкам рэбалам, приходите на нашу тусу, але лайки, комментары и подписки можете вообще не робить, не ставьте, можете дизлайк поставить. Типу, это вот такое у меня, такая промова с нашего звена. Короче, ты докладно подкаст так само хочешь закрывать разом с проектом? Да. Но мы можем зрабіць, не хвалюйтеся, калі што. Ну, калі што, зробім новый подкаст. Мы можем зрабіць 3 новых проекта в день. Артём, дарэчы, так і робіць. Просто реально не сочыце. У нас, карацей, типу, адбыўся. Карацей, учора у нас ёсць Мира, типу, можа, хтосьці ведае, што это такое. Типу, Мира — это, карацей, task-менеджер, напэўна, типу, это такая штука, дзе можна клёва кидываць стикеры всякие, ставить таймлайн, и, типу, мы там плануем тусовку. Вось. И я так разумею, что на один бесплатный аккаунт там можно зрабіць только 4-3. Неважно. Абмежаваную колькасць. Абмежаваную колькасць. І я, карацей, не разабраўся в інтэрфейсе, типу, і выканаў бабулінг полный. Карацей, Што і цалкам ганарова. дадаў туды... Блядь, што это? Мошкі. Карацей, дадаў туды сваю дошку, дзе я хацеў распісваць свой альбом. Ну, карацей, типу, у меня есть куча нотаток, типу, дзе я пазначаю сабе розныя штукі наконт праектаў, якія трымаю ў галаве. Типу, я подумаў, што, блин, в Мира клёва было бы іх як бы сістэматызаваць, это вельмі зручна. І я зрабіў сабе дошку там і падпісаў я там назвы альбома, карацей, і гэтак далей. І з-за гэтага я зламаў сістэму, у якой Альберт хацела зрабіць сабе сваю дошку. Дарэчы, хочу падкрэсліць, я не падглядывала нічога, я нават не открывала. Это конфиденциальная информация. По-другое, насамрэч, у меня уже была старая, она просто стала инактивная. Там, где я свои штодзённыя справы менеджерю, и я, короче, захожу, и мне забаранили срать. Я такая, так. Вот. Не, все нормально, просто трэба команду переключить. Ну, да, типу, гэта, да, разберемся. Короче, у меня прыкладна такія ж тэмы. От, дарэчы, фан-факт наконт таго, як ты робіш тусоўкі в Польше. Я так разумею, што гэта датычыцца і всяго там захаду, умоўна, типу, Еўразвяза ці як заўгодна. Все сидят на Фейсбуке. Ну, дарэчы, вось мы зараз разведваем гэта. Ну, в Польше... Ну, я не першы раз этим сутыкаюсь, прынамсі, типу, і не толькі хмуры, хтосьці яшчэ прасіў рабіць там на Фейсбуке івенты. В сярэднім это Фейсбук. Камунікацыя ідзе на Фейсбуке, і шмат, ну, типу, нават з лендлоркай в хаце, якой мы жывем, мы размаўляем выключна по Фейсбуку. Вось, і гэта такая агульная справа. Ну, карацей, типу, зразумела, што у нас там былыя часы был ВК, я яго, дарэчы, нахер выдаліў, таму што ўжо і не надо давно. Ну і типу яшчэ рузгі, карацей, вось. А Facebook, ну, типу, больш адвратнага і дерьмового UX і UI я не бачу ў жыцці. Просто ты открываешь, типу, я думаў пэўны час, што, магчыма, гэта я ўжо стары. Мне 31 год, і я такой думаю, ну, можа быць, я ўжо, типу, занадта дурак, што разумець гэтую сістэму. Но апынулася, што гэта не моя толькі выключна праблема, гэта праблема ўсіх людзей, таму што Facebook кал. Фішка ў тым, што калі мне было, типу, 20 год, Facebook был такі ж кынчаны в плане інтэрфейса. А вот, блядь, в тым ж ты і прикол, што я памятаю, што калі мне было 20 год, я заходил в Facebook, і там было больш-менш зразумела. Ну, там было кынчана всё. Всё еще кынчана. Ну, да, было кынчана, но больш зразумела. Но вот это можно списать на ўзрост, можно? Не, ну, нихуя. Facebook реально увесь час змяняецца.
Карацей, зараз Facebook выглядае як просто какой-то круговерт дерьма, который тебе накидывают типа на экран. На вентилятор взяли кавалок дерьма вот так кинули, и он тебе просто расхерачился, блин, там везде. И ты такой сидишь и думаешь, блядь, что мне нажимать тут? Но это Я хочу просто, блядь, даслаць паведамленне, хочу зрабіць івент, хочу напісаць на сцену, дарэчы, вернідуров і все астатняе. І у нас, карацей, напрыклад, самага тыпу відавочнага з праблем тыпу з Фейсбукам, мне трэба было дадаць Альберта ў адміністратары старонкі Клуб 28, каб яна зрабіла тыпу івент, таму што, карацей, тыпу, гэта па плане мусіла Альберт рабіць. Вось. І па выніку атрымалася, што мы 3-4 дні змарнавалі на тое, каб дабіцца ад Фейсбука гэтага, каб ён дазволіў нам знайсці хаця б прынамсі кнопку, тыпу, якой дадаецца чалавек на старонку адміністратара. Да, там было две задачи. Дадаць мне в адмінку, каб я могла стварыць івент ад імя старонкі. І у нас атрымалася дадаць в адмінку, а потым і пры гэтым не атрымалася зрабіць правы, каб яна змагла тыпу рабіць старонку. Карацей, Facebook прыкладна побач з Пашай Тэхнікам сидзіць. Карацей, калі вы карыстаецесь Фейсбукам і вам нахуй все там зразумела, напишите, што вы за зверь. Дарэчы, мы з Артёмом, я лічу, што мы даволі прашареныя, высокакваліфікаваныя, высокааплачваемыя кадры нахуй. І штрихі. І штрихі. Штрихі. Кузьмічі. Не, вот ты фішка, што мы не простыя кузьмічі. Мы кадры. Складаныя кузьмічі. Памятаеш из Советской Беларусі і з телеги? Я обожаю эту тему, что-то там жонка Шойгу что-то там сказала простым кузьмичам на фронте. Так это охуенная фраза. Слово Кузьміч это супер. Типу, дякуй тому, хто його ввёл ось так у лексикон. Простые кузьмичи на фронте. Пиздуйте назад в свою рашку и не высовывайтесь оттуда. Угу. Вообще, остановите это дерьмо. Карацей, якія у тебе галоўныя складанасці з арганізацыяй бываюць? Галоўная моя складанасць. Я, дарэчы, збіралася распавядаць это вам на наступным сазвоне камандным, але я распавяду зараз. Карацей, галоўная моя складанасць такая, што я акі Муаддіб, я бачу будучыню. І я, карацей, аглядаю наш... Пасля Спайса, правильно? Да, простого дзяцінства беларускага мне хапае, мне нават не трэба Спайса. Я аглядаю нашу промо-кампанію, наш стан справаў, сколькі людзей агулам ведае пра тусу, сколькі у нас ёсць там гатовых там публікацый, чагосьці яшчэ. І я бачу будучыню. І я ведаю, што вось калі у нас зроблена вось столькі, у меня перед вачыма стаіць, як мы гарім в агне, у нас няма грошай, і мы в мінусе, і туса яшчэ самае для мяне, напэўна, страшнае і балючае, это тое, што у нас, тыпу, туса тухленькая атрымалася па настрою. Я за сваю частку не хвалююся і за іншых дыджэяў, але людзі часта такія, мало людзей было. Я кажу, така туса як? Они такі, мало людзей было. Я кажу, така табе трэба, каб людзі былі, табе трэба сазерцаць людзей. І я не тое, каб моцна паважаю ці падтрымліваю, але я прымаю той факт, што некаторым людзям, каб самааддана гасіцца на вечарыне, ім трэба, каб яшчэ вакол было... 58 шэршней. Да. 158. В нашым выпадку. Карацей, вот, дарэчы, да, маленькі факт. Калі не прыйсці на тусу, там не будет людзей. Это звязана. І, карацей, і у меня... і это нормально, што з самага старту арганізацыі івента все яшчэ не гатова, і все на свеце людзі яшчэ не збіраюцца на вашу вечарыну, но я уже бачу карціны будучыні, што калі мы нічога больш не зробім, то вот будзе вось так. І там все горят в аду в негатыўнай канатацыі этой фразы. Вот. І таму у меня пачынаецца внутренняя пакута, таму што эти видения мяне не даюць мне спакойна жыць і спаць. І я пачынаю моцна хацець, прямо моцна хацець што-небудзь яшчэ зрабіць, і потым у меня от этого стресса вылазит герпес і іншыя
складанасці жыцця. Вось, дзякуй, што паслухалі. Такая праблема какая? Праблема в тым, што немагчыма все адразу хутка ідэальна зрабіць. Абсолютно. Што трэба спаць, есць, адпачываць, метадычна далбіць. Но мы рана ці позна пераможам. Галоўнае не ўнаваць і самім не памерці. Беражыце сабе, сачыце за здароўем, спіце, піце дастаткова вады. Это вельмі важна. Любое рэчыва можа быць як і чым-то карысным для нас, так і атрутай. Кісларод, калі мы яго занадта шмат у паветры, ён проста акісліць нас знутры, калі мы будзем яго вдыхаць занадта шмат. Калі яго будзе занадта мала ў паветры, мы таксама прыўноем. Прыўноем? Да. Прикавчегімся потым. Взгруснём. Тое ж самае з вадой. І, дарэчы, факт, рабіце з гэтай інфармацыяй, трактуйце яе як хочаце, але 100% людзей, якія пілі ваду, у выніку памерлі. Ці памруць. Не пейте воду. 100% людзей, якія ўжо памерлі, пілі ваду. Вот так я вам скажу. Но 100% людзей, які не памерлі, таксама пілі воду. Блядь, а я реально сейчас сижу и думаю, а может, чисто теоретично, может быть які-то чалавек, які не піў ваду? Немагчыма. Ну, немаўлятка можаш нарадзіцца, хутка памерці і не піць ваду. Ну, глядзі, нават калі ён п'е толькі малако ці штосьці іншае, што яму як бы, ну, яго мусіць напітываць, тыпу, там все адно ёсць вада. Да. Вода он можа піць, тыпу, цяжолую воду, но это наўрад ці бяспечна. Я бы хотела яшчэ закінуць, што, канешне ж, з закрыццём 28 клаба мы не просто можам зрабіць шмат новых праектаў, а мы реально плануем. Насамрэч, я адчуваю, што я трошкі адышла ад... Ну, крацей, раней я просто выжывала, зараз я уже хочу дадаваць у сваё жыццё якую-то актыўнасць менавіта сазідальную. Я, напрыклад, вклала грошай в дыджэй-абсталяванне, потому что в Беларусі у нас у КМВ были вертакі, а тут у нас не было вертаков. У меня, до речі, таксама свой сетап з'явіўся. Вось. І тое, што мы сабраліся, тыпу, ведаеце, навесці парядачак, закрыць гэты праект і адкрыць новы праект, это якраз, мне падаецца, прыкмета таго, што, ну, у меня все яшчэ ад стрэса вылазіць герпес, але это мне, ну, для мяне асабіста это прыкмета таго, што мы троху прачухаліся і хочам уже что-то рабіць. Так, ну, тыпу, это прыкмета таго, што, ну, я могу там про сябе казаць, тыпу, што трошечки жыццё усталявалася, трошечки зразумела, тыпу, як тут жыць, тыпу, таму што, ну, мне, напрыклад, і, дарэчы, на інтэрв'ю Еврады, тыпу, в Киеве я казаў там, што уже все понятно, я этот мир постиг цалкам, тыпу, і потым там переезд в Польшу. Я вот зараз пачынаю разумець, што ніфіга, тыпу, ну, в сэнсе, конечно. Это, ну, тыпу, падаецца, што можна прывыкнуць там к жыццю в іншай краіне, там знайсці сабе сродкі для выжывання і всякае такое, тыпу, але mental health, тыпу, у тебя не так хутка переладкоўваюцца на новы лад. І у сувязі з гэтым я магу зараз сказаць, што я ўжо намагаюся, карацей, нарэшце, тыпу, як-то сваё жыццё збудаваць такім чынам, каб не стрэсаваць кожны дзень. Вот толькі зараз. Так я упэўнены, што праз 2 гады ты скажаш, вот сейчас нормально, а тады в 24-м был вообще люты кал. Ну, і это нармалёва, я думаю, што нам всім яшчэ спатрэбіцца дахуішча часу, каб просто мінімальна пераварыць 20-й год і все, што нас чакае. Таму што, ну, я все яшчэ шмат ресурсаў інвестую в тое, каб як-то ці сачыць, ці ўплываць на рэальнасць, каб яе мадэліраваць троху пад сабе ў той бок, куды я хачу, это аднімае мільён ресурсаў. Плюс элементарнае базавае разуменне, што будзе заўтра, ці неразуменне шмат сілаў аднімаюць. Ну, в Польшчы ежа танней і шмат розных веганскіх і вегетарыянскіх кайфовых прадуктаў, дарэчы. Это падтрымлівае.
Я, до речі, увесь час забуваюся слови, а сьогодні, ну, ось прямо під час запису зараз я чого-то, ну, не дренно, поки що справляюся. Не бекаю, мекаю. До речі, ви ж ведаєте эту тему, да, что Миша все хуйня, он же ж, ну, який був мером Харкова, вот из этого мема, Гепа и Допа. И он же ж спочатку був такой вельми прорусский і про корупційний. Про корупційний, про котлетовий. Да, а потім, ну, одразу після початку вторгнення, він там ворвався, коли я не помиляюся, прям, типу, на фронт. Ну, типу, ці коли... Я цього не бачу. Ну, в сенсі, типу, коли ти читала. Ну, давно ще. Ну, в сенсі, як після початку вторгнення одразу, коротше, були звістки, що він прям нормально... Ну, ці коли він не actually як-то удільничає у бойових діяннях, то він, ну, прям почав себе поводити як адекватний громадянин. Ну, бачиш. Коли... Ну, є інші приклади просто. Є люди, які до початку війни були, типу, за все добре і супроти всього дренного, а потім переїхали в Рашку. Після якого фрагмента, дякуючи гармонічному Артеміному монтажу, з'явиться ось цей момент, який ви зараз слухаєте. Але мені вельми приємно, що ми ворвалися знову в ваше життя, ви поглядели це і послухали, а ми трошку... Отримали осолоду від пейзажу, напевно. Да, подихали повітрям і водою, яка рівномірно розміркована у повітрі побач з Віслою. І розміркована по ваших цифрових екранах. Ми зичимо всім, у чиє життя несправедливо прийшла війна, щоб ця війна ушла з їх життя нахуй, в муках вмерла, і всі здоліли знову Жити своє життя, як і не робити хочуть. свої справи, Да. і не озиратися на всякі перешкоди. Да. І ще ми зичимо мені і нашій промо-команді організовувати класні вечорини, щоб і нам душевно і класно було, і тим, хто осмелиться не сосить, так сказати, зайти на наші вечориночки. Наступного 20 вересня в Хмурах. І ще ми зичимо демократизації повальної. Коли є думки, що ще ми не зробили і не сказали, можете про це написати, ці особисто підійти І потлумачити. Да, можете крикнути в окно гучно свої думки. Думати важно, думати корисно, це затрачує дохуя ресурсів, тому треба ще, щоб обновляти ці ресурси, здорово харчуватися і висипатися, і пити достатково води. І щоб не висипало ще. Да. Герпеса не було. Вот Бережите. оно вам надо, ребят. Бережите, коли ласка, собі, сочите за собою, рятуйте вашу кукушечку спочатку і сочите за вашим тілом, а потім рятуйте всі країни і близьких. І далеких. Я від нашого звіна зновку. Я не ведаю. Ці ви глядели гэты мем ці не? Ну, это не важно. Карацей, было вельмі прыемна рабіць тусоўкі 28 клаба і займацца гэтым праектам моцна, круто. Смешаныя адчуванні я адчуваю наконт таго, што мы зачыняемся, но тыпу на месцы старога, як фенікс узнікне нешта новае, а можа быць і не. Вось, было клёва. Дзякуй вялікі, што вы глядзелі падкаст, сачылі за івентамі, хадзілі на івенты. Гэта сапраўды вельмі падтрымлівае. Вось, і з вами былі мы, Альберт, а.к.а. Скарлет, вядома, мінскі фрик. І, ну, які ще регалі там. Давай уже переходь до себе. І Артём, а.к.а. Цукар Цукерки, а.к.а. Соевое мясо, а.к.а. Юхет. Пока. Бабуля, я тебя люблю.